Такі цэнтр прафілактыкі пакуль першы ў Беларусі. Тут будуць праводзіць адукацыйныя мерапрыемствы па прафілактыцы ўжывання наркотычных і псіхатропных рэчываў сярод падлеткаў і моладзі, а таксама інфармаваць о прававой адказнасці, праводзіць дыягностыку на магчымасць залежнасці ад наркотычных сродкаў. Будынак абсталяваны камп'ютарамі, тэлевізарамі, мультымедыйнай апаратурай, інфармацыйнымі стэндамі, фатаграфіямі і муляжамі. Усё гэта дапаможа папулярна расказаць і паказаць моладзі, да чаго можа прывесці шкоднае захапленне. Зацікавленасць і падтрымка ў адкрыцці цэнтра была з боку шматлікіх структур і служб. Создание вот этого центра наглядной профилактики, он влечет с собой доведение конкретной актуальной информации более адресно, для меньших групп, которые могут не только быть просто слушателями, а могут вступать в активный диалог со своим лектором. Причем инициатива этого центра была, чтобы здесь присутствовали специалисты из всех сфер жизнеобеспечения наших граждан, то есть и здравоохранение, и образование, и, конечно же, правоохранительная направленность. Кошт стварэння аб'екта каля 300 000 рублёў. Асноўныя сродкі выдаткаваны з абласнога бюджэту. Дапамагалі і спонсары. І ўжо да яго адкрыцця з навучальных устаноў пачалі паступаць заявкі на правядзенне лекцый з вучнямі. Плануецца, што яны будуць праходзіць у так званыя факультатыўныя дні. Проблема эта, конечно, есть, она существует, она, наверное, будет, но нужно ее решать какими-то новыми инновационными методами, не стоять на месте. И вот этот центр – это тому подтверждение. То, что он выстрелит или нет, я думаю, без сомнения, потому что, как бы мы ни боролись с такими проблемами общества, один из главных методов борьбы – это профилактика. Юрий Петур, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».